Ну вось нарэшце пасля некалькіх спробаў, можа было ў мяне спробаў 10, можа 11 разоў я ім кідаў ежу. Я ім кідаў такі белы батон, некалькі кавалкаў можа, ну колькі некалькі, можа 10, можа 11, 12 кінуў. І толькі цяпер яны пачалі есці. Я думаю, яны ўсё ж такі мяне троху баяліся. Яны хоць наблізіліся, яны ад мяне, можа, ну сколькі тут, можа, метраў 10, не болей. 9-10 метраў яны так ад мяне плаваюць. І толькі цяпер пачалі есці. Ну, хоць паабедаюць. То я ўжо стаю, ўжо троху ногі мёрзнут у вадзе стаяць. А яны ўсё есці не хочуць. Толькі цяпер узяліся за батоны. Прыгажунчыкі.